Вітаю! Сёння мы з вами разбіраемся з досыць сур'ёзнай тэмай – складаназалежнымі сказамі з даданай дапаўняльнай часткай. Гучыць можа і трошкі пагрозліва, але не хвалюйцеся. Абяцаю, што разам мы ва ўсім разбяромся і да канца гэтага разбору ўсё стане на свае месцы. Так, які ў нас план дзеянняў? Спачатку мы умацнём наш фундамент, успомнім, што такое дапоўненне ў прынцыпе. Потым на гэтым фундаменце пабудуем нешта новае, пагаворым пра саму даданую дапаўняльную. Ну а далей самая цікавая практыка. 3 практыкавання дапамогуць нам замацаваць веды так, каб яны засталіся з намі надоўга. Добра, пачынаем, як і дамовіліся, з аснов. Перш чым разбірацца за складанымі рэчамі, трэба быць на 100% упэўненымі ў простых. Таму давайце хуценька пройдземся па ключавых пытаннях пра дапаўненне. Такім чынам, што ж гэта за звер, такі дапаўненне? Гэта даданы член сказа, які абазначае прадмет і адказвае на пытанні ўскосных склонаў, то бок на ўсе, акрамя назоўнага. Каго, чаго, каму, чаму і гэтак далей. Усё проста. Калі слова ў сказе адказвае на скланавыя пытанні, але не з'яўляецца дзейнікам, хутчэй за ўсё перад намі менавіта дапаўненне. А вось гэта важна запомніць. Часцей за ўсё дапаўненне паясняе дзеяслоў-выказнік, яно нібы прывязана да яго. Напрыклад, у сказе «Я чытаю кнігу» слова «кнігу» – гэта дапаўненне, якое залежыць ад выказніка «чытаю». А выражаецца яно, як правіла, назоўнікам ці займеннікам. І апошні кавалачак тэорыі з мінулага. Прамыя і ўскосныя дапаўнення. Калі дапаўненне адказвае на пытанне вінавальнага склону і стаіць без прыназоўніка, напрыклад, маляваць што карціну, яно прамое. Ва ўсіх астатных выпадках, напрыклад, цікавіцца чым мастацтвам, яно ўскоснае. Вось і ўсё. Запомнілі гэтае адрозненне, яно нам яшчэ спатрэбіцца. Ну што ж, фундамент мы умацавалі. Цяпер можна і дом будаваць. Пераходзім да галоўнай тэмы нашай размовы. Што такое даданая дапаўняльная частка і з чым яе ядуць? Давайце паглыбімся ў тэорыю. Тут усё вельмі лагічна. Уявіце сабе, што дапаўненне вырашыла выказацца не адным словам, а цэлай гісторыяй, цэлым сказам. Вось гэта, па сутнасці, і ёсць наша даданая дапаўняльная частка. І таму яна адказвае на тыя ж самыя пытанні ўскосных склонаў, што і звычайнае дапаўненне. А як гэтая даданая частка далучаецца да галоўнай? Тут у нас ёсць 2 тыпы памочнікаў – злучнікі і злучальныя словы. Злучнікі, такія як «што» ці «каб», працуюць як клей, проста злучаюць часткі. А вось злучальныя словы «хто», «які», «дзе» – гэта такія сабе шматзадачнікі. Яны не толькі злучаюць часткі, але і самі з'яўляюцца членам сказа ў даданай частцы. Гэта вельмі важны нюанс. І вось, увага! Першае і самае галоўнае правіла. Часцей за ўсё даданая дапаўняльная частка паясняе менавіта дзеяслоў-выказнік у галоўнай частцы. Яна нібы раскрывае, канкрэтызуе дзеянне, якое названа гэтым выказнікам. Зараз паглядзім, як гэта працуе. Высказ з падручніка. Тоня зразумела, што гутарка скончылася і незадаволена ўздыхнула. Бачым галоўную частку, даданую і яшчэ працяг галоўнай. Давайце разбірацца. Паглядзіце на схему. Як это працуе? Мы задаем пытанне ад выказніка ў галоўнай частцы. Тоня зразумела, што? І адказам на гэтае пытанне служыць уся даданая частка. Што гутарка скончылася? Гэта проста класычны прыклад, дзе даданая частка дапаўняе дзеяслоў-выказнік. Але, канешне, бываюць і больш хітрыя выпадкі. Даданая частка можа адносіцца не да выказніка, а да дапаўнення ў галоўнай частцы, калі яно выражана указальным займеннікам, напрыклад, таму ці тое. Тады даданая частка нібы расшыфроўвае, што ж мелася на ўвазе пад гэтым займеннікам. Давайце паглядзім. Усё нібы ў тую раніцу спрыяла таму, каб мы сустрэліся з табою. Бачыце? У галоўнай частцы ёсць гэтае слова «таму». І вось менавіта яго змест і будзе раскрывацца далей. І зноў нам дапамагае схема. Бачым, што даданая частка адносіцца да займенніка «таму». Задаем пытанне. Спрыяла чаму? Таму. А таму чаму менавіта? Адказ у даданай частцы. Каб мы сустрэліся з табою. Усё проста. Даданая частка тут як тлумачэнне для займенніка.
Тэорія гэта добра, але без практыкі яна, на жаль, мёртвая, таму час закасаць рукавы. Практыкаванне 118 дапаможа нам навучыцца бачыць гэтыя канструкцыі і, што самае галоўнае, правільна ставіць коскі. Так, вось наша заданне. Трэба не проста паставіць знакі прыпынку, але і знайсці тое самае апорнае слова ў галоўнай частцы. Я вельмі раю зараз спыніць прагляд, паспрабаваць зрабіць гэта самім, а потым уключыць і праверыць, што ў нас атрымалася. А гатовы правяраць? Паехалі. У першым бачыў што Насця. Коска перад што. У другым хацеў чаго, каб Стася. Коска перад каб. У трэцім слухае што, як шумяць. У чацвёртым не ведала чаго, куды прыкласці. А вось пяты гэта зюзінка. Бачыце, тут даданая частка паясняе не выказнік, а дзеепрыслоўе. Папярэдзіўшы пра што едзе. Прыгожа, праўда? І ў апошнім сказе «Хто ведае што, колькі твораў». Алгарытм адзін і той жа. Так, а цяпер заданне для самых уважлівых. У адном з гэтых сказаў схаваўся фразеологізм. Знайшлі яго? Правільна, гэта «прыкласці рукі» з 4-го сказа. Ніна не ведала, куды прыкласці рукі. Гэта і значыць знайсці сабе занятак. Выдатны прыклад, як мова робіцца больш вобразнай. Добра, з асобнымі сказамі разабраліся. Пераходзім на новы ўравень – аналіз цэлага тэксту. Гэта вельмі карысна, бо дазваляе ўбачыць, як нашы правілы працуюць у жывой мове. Наша задача – знайсці ў тэксце сказы з даданымі дапаўняльнымі і азначальнымі часткамі. Сам тэкст, дарэчы, пабудованы вельмі лагічна. Кожны абзац – гэта новы этап творчасці Нёмана-мастака. Давайце паглядзім, што ж мы налавілі ў гэтым тэксце. Вось нашы 4 сказы з даданай дапаўняльнай. Прадказаць што, праверыць што, сказаць што і сцвярджаць што. Але паглядзіце, як важна быць уважлівымі. У тэксце ёсць і даданае часу, адказвае на пытанне «калі», і умовы, пры якой умове, і нават азначальная «якой». Вось чаму так важна заўсёды правільна ставіць пытанне. І напрыканцы працы з гэтым прыгожым тэкстам пытанне не столькі на граматыку, колькі для душы. Аўтар апісвае Нёман. А якія картыны прыроды ўражалі вас? Можа, захад сонца, ці вясёлка, ці марозныя ўзоры на шкле? Падумайце, бо прырода сапраўды найвялікі мастак. Ну што, гатовы да вышэйшага пілатажу? Зараз мы будзем займацца сапраўднай мовнай магіяй, ператвараць сказы з простой мовай у складана залежныя. Гэта вельмі карысны навык, паверце. Вось яно, галоўнае правіла. Проста ўявіце, што вы пераказваеце сябру, што вам нехта сказаў. Калі ваш сябра кажа «я хачу есці», вы ж не будзеце пераказваць «сябра сказаў, што я хачу есці», так? Вы скажаце «ён хоча». Вось і ўсё правіла. Першая і другая асобы мяняецца на трэцюю. Глядзім. У прамой мове хлопчык пытаецца ў мяне. Што вы робіце? Мы пераказваем, значыць, кажам пра сябе, што я раблю. І увага, пытальнік у канцы знікае, бо гэта ўжо не прамое пытанне. Тут тое ж самае. Маміна «я» ператвараецца ў «яна». А куды падзелся сынок? Гэта ж зваротак. Ён не знікае, а вельмі элегантна пераходзіць у галоўную частку, як дапаўненне «мама сказала» каму? Сыну. Ідём далей. З фразеалагізмам усё яшчэ прасцей. Проста дадаем злучнік «што» і удакладаем, пра каго гаворка, што ў яго галава як рэшата. Зноў працуе логіка пераказу. Дзімка кажа пра сябе, мне. Мы расказваем пра Дзімку, значыць, канешне ж, яму. Дзімка прашаптаў, што Косцік яму не прабачыць. А вось гэта суперважны прыклад. Калі ў прамой мове мы бачым загад, просьбу ці заклік, як тут, акружайце, то пры перабудове на сцэну выходзіць спецыяльны злучнік «каб». І, канечне, зваротак «хлопцы» становіцца дапаўненнем. Крыкнуў каму? Хлопцам. І апошні прыклад замацоўвае ўсё, што мы прайшлі. Вы хацелі мяняецца на «ён хацеў», а зваротак «малады чалавек» становіцца дапаўненнем у маладога чалавека. Всё падпарадкоўваецца адной і той жа логіцы. І кантрольнае пытанне на замацаванне. Дык якая ж частка перадае словы аўтара?
Канешне, галоўнае, у ёй мы бачым словы «сказаў», «спытаў», «падумаў», а даданая частка – гэта і ёсць сама пераказаная простая мова. І на дэсерт невялічкая загадка на эрудыцыю. Слова «рэшата» мы ўжо сустракалі. А якія яшчэ фразеалагізмы з ім існуюць? Паспрабуйце ўспомніць, як кажуць пра марную працу і пра нешта неверагоднае. Правяраем. Марная безвыніковая праца – это, вядома ж, насіць ваду рэшатам. А штосьці дзіўнае, неверагоднае – это цуд у рэшаце. Вось так адно слова можа стварыць некалькі яркіх образаў. Ну вось і всё. Мы прайшлі сёння вялікі і важны шлях. Асваенне даданых дапаўняльных частак – гэта не проста яшчэ адно правіла. Гэта сапраўдны інструмент, які робіць наша маўленне багацейшым, больш гнуткім і дакладным. Спадзяюся, гэты разбор быў карысным. Практыкуйцеся і поспехаў у вывучэнні беларускай мовы.